Міжпарламенцкі альянс дэпутацкіх груп за дэмакратычную Беларусь – гэта парасонавая структура, якая ўключае прадстаўнікоў 25 парламентаў і міжнародных парламенцкіх арганізацый. Галоўнымі мэтамі і задачамі альянса з'яўляюцца падтрымка супрацы дэмакратычных сілаў Беларусі з нацыянальнымі парламентамі і міжнароднымі парламенцкімі арганізацыямі, спрыянне вызваленню палітычных вязняў, падтрымцы грамадзянскай супольнасці і незалежных медыяў, вырашэнню праблем беларусаў у выгнанні, прасоўванню еўрапейскага выбара Беларусі, падрыхтоўцы пазітыўнай альтэрнатывы для новай Беларусі. Фарматы супрацы альянса ўключаюць працоўныя сустрэчы, кампаніі, акцыі салідарнасці, заявы, рэзалюцыі, законы, круглыя сталы, канферэнцыі і парламенцкія слуханні. Сярод вынікаў працы альянса люксембургскія рашэнні, рэкамендацыі для нацыянальных парламентаў і дэпутатаў, як працаваць па Беларусі і з беларусамі. Інстытуцыяналізацыя дэмакратычных сілаў у парламенцкай асамблеі Рады Еўропы і парламенцкай асамблеі Еўранест. Узмацненне суб'ектнасці і легітымнасці дэмакратычных сілаў. Дэлегітымізацыя беларускіх без выбараў. Пагадненне аб супрацы дэмакратычных сілаў і еўрапейскага парламента. Стажыроўкі для маладых беларусаў у нацыянальных парламентах. Шматлікія кампаніі і акцыі салідарнасці з беларускімі палітвязнямі. Заканадаўчыя рашэнні у падтрымку дэмакратычнай Беларусі і беларусаў. Нашы планы. Стварэнне дэпутацкіх групаў за дэмакратычную Беларусь у новых краінах, а таксама ў парламенцкай асамблеі АБСЕ і парламенцкай асамблеі НАТО. Стварэнне дэпутацкіх групаў па Беларусі ў мясцовых самакіраваннях. Падпісанне пагадненняў і мемарандумаў аб супрацы дэмакратычных сілаў Беларусі з нацыянальнымі парламентамі. Працяг працы над праектам «Пазітыўная альтэрнатыва для новай Беларусі». Развіццё аб'яднання былых і дзейных дэпутатаў мясцовых самакіраванняў. Імплементацыя люксембургскіх рашэнняў у нацыянальнае заканадаўства краінаў-чальцоў альянса. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Lang lebe Belarus! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Тагівая Беларусі! Жыве Беларусь! Lang lebe für freie Belarus! Жыве Беларусь! Niech żyje wolna Białoruś! Lang lebe Belarus! Хочаце больш інфармацыі пра дзейнасць альянса? Запрашаем на нашы каналы.